Сёння ў Евангеллі пачуем абяцанне Хрыста, што дасць нам іншага суцяшальніка. Езус абяцае нам Духа Святога, абяцае, што не заставіць нас сіротамі. Ну, вось перажываем час гэтых велікодных радасцей, ужо праз некалькі дзён будзем перажываць урачыстасць унебаўшэсця Хрыста. Хрыстос нам абяцае, што дасць суцяшальніка нам, Духа Святога, які вось дапамагае нам у жыцці, дае нам свае дары. Учора былі сведкамі сакраменту канфірмацыі, калі таксама ў нашай парафіі моладзь, таксама людзі старэйшыя прынялі гэты сакрамент з рук біскупа. Таму будзем удзячны за гэты дар, падзякуем Богу сёння. І будзем прасіць, каб мы таксама слухаліся гэтага Духа, якога атрымалі калісьці падчас сакраменту канфірмацыі. Падчас гэтай святой імшы я буду маліцца в інтэнцыі святой памяці Гольман Ігара, якога ўспамінаем у трэцюю гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Гольманд, просячы, каб добры Бог адарыў жыццём вечным. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі, Пане. Пане, змілуйся над намі, Пане. Усемагутны Божа, учыні, каб у гэтыя радасныя дні мы ўсім сэрцам праслаўлялі уваскрослага Збаўцу. Няхай пасхальная таямніца, якую мы цяпер ушаноўваем, заўсёды праяўляецца ва ўсіх нашых учынках і справах, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Філіп прыйшоў у самарыйскі горад і абвяшчаў там Хрыста. А людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачучы учыненыя ім цуды. Бо з многіх апантаных выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі. І шмат з паралізаваных і кульгавых было аздароўлена, і была вялікая радасць у гэтым горадзе. Калі ж апосталы ў Ерузалеме пачулі, што Самарыя прыняла Слова Божае, паслалі да іх Пятра і Яна, якія, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святога, таму што ён яшчэ не зыходзіў ні на кога з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана Езуса. Тады апосталы усклалі на іх рукі, і яны прынялі Духа Святога. Гэта Слова Божае. Усклікні Богу уся зямля, усклікні Богу уся зямля, усклікні Богу уся зямля, спявайце пра славу Ягонага імя, праслаўляйце Яго хвалу, скажыце Богу, якія грозныя справы Твае. Усклікні Богу уся зямля, няхай паклоніцца Табе ўся зямля і спявае Табе, няхай праслаўляе імя Тваё. Прыйдзіце і ўбачце справы Бога, грозныя справы Яго над сынамі чалавечымі. Усклікні Богу уся зямля, Ён змяніў мора ў сушу, пешу перайшлі раку, там радаваліся ў ім, Ён валадарыць у сваёй моцы навекі. Усклікні Богу уся зямля, усе, хто баіцца Бога, прыйдзіце і паслухайце. Я раскажу вам, што Ён учыніў для маёй душы. Благаслаўлёны Бог, які не адкінуў маёй малітвы і не пазбавіў мяне міласэрнасці сваёй. Усклікні Богу уся зямля. Чытанне першага паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, Хрыста Пана свяціце ў сэрцах вашых, будзьце заўсёды гатовымі даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею. Але рабіце гэта лагодна, з бояззю Божай і добрым сумленнем, каб у тым, за што абгаворваюць вас, як злачынцаў, былі асаромлены тыя, хто гоніць ваша добрае жыццё ў Хрысце. Бо лепей, калі ў гэтым воля Божая, цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. Бо і Хрыстус аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівы за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога, забіты ў целе, але ажыўлены ў духу. Гэта Слова Божае. Алелюя, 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 алелюя. Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан. І палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі. Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ крыху, і свет ужо не ўбачыць мяне. Вы ж бачыце мяне, бо я жыву, і вы жыць будзеце. У той дзень спазнаеце, што я ў Айцу маім, і вы ўва мне, і я ў вас. Хто мае запаведзі мае і выхоўвае іх, той любіць мяне. А хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Так, это пока что мы здесь поставим. Это тоже тут. Такс. Мне нужен помощник, но мы помощника, знаете, откуда возьмем? С министрантов. Саша, выходи. Ты у нас провинился сегодня. Разговариваешь, там стоишь что-то. Выходи сюда ближе. Так, поднимай вверх, показывай им, чтобы они все видели. Да, и туда, направо и налево. Да, посмотрите, посмотрите туда, посмотрите. Что здесь нарисовано? Святой Дух. Святой Дух, кто еще? Иисус. Иисус, не Иисус, не совсем. Отец Божий. Бог Отец, да, все правильно. Тут нарисован Дух Святой, Бог Отец. Кого тут не хватает? Иисуса не хватает, да? Смотрите, это Святая Троица, да? То есть Бог Отец, Сын Божий, это Иисус, и кто еще? И Дух Святой. Как думаете, про что мы сегодня будем говорить? Про кого, точнее, из них троих? Про Иисуса. В какой-то степени да. Но про кого более точно? Про Святого Духа. Про Святого Духа поговорим. Да? Помните, что сегодня было в Евангелии? Что там Иисус нам говорил? Иисус сказал вучням, кто его любит, тот будет выполнять его заповеди, и Отец будет их тоже любить. Ага, правильно. А что еще сказал? Что-то там будет? Когда Иисус Христос, когда мы любим Иисуса Христа, то Иисус Христос тоже нас любит, и Бог тоже. Ага. Там еще один такой был момент, когда Иисус Христос сказал вот про то, что вы сказали сейчас, да? И Он сказал, что я пошлю вам Точнее, я попрошу у Отца, да, у Бога Отца, чтобы Он послал кое-кого вам. Кого? Кого-кого? Святого Духа. Святого Духа, все правильно. Как у нас Святой Дух зачастую изображается? Белого голубя. Белым голубем, да? Хорошо. Смотрите, у меня еще есть вопрос такой. Если у нас есть Бог Отец, Сын Божий, да, Иисус и Дух Святый, что здесь каждый из них сделал? Например, Бог Отец что сделал для нас? Ну, давайте тут спросим, хорошо? Землю создал. Создал землю, хорошо. Только землю? А мы откуда? Людей, животных и всех, да? Мир создал. Мир создал, да, то есть и нас там, и всех. Нас тоже, да, хорошо, нас тоже создали. Хорошо, только осторожно, Саша, да? Что сделал Иисус Христос? Я просто пытаюсь найти кого-нибудь, кто не те же самые. Простил грехи всем. Ага, каким образом? Умер. Помер на крыжи для наших избавлений. Як с катехизиса прям прочитала, по-моему, сейчас. Да, все правильно, хорошо. А что делает Дух Святой? Вот тут, конечно, вопрос интересный. Ён нам помогает верить у Бога. В какой-то степени да. Что еще? Накидывайте варианты, может, попадем. Он нам помогает в тяжелых ситуациях. Да. Благословляет. Отлично, в правильном направлении. Практически правильный ответ. Без него мы не можем ничего делать. Спасает от беды. Да. И он защищает нас. Ён даў нашым продкам, якія прасціліся былі з Езусам, магчымасці гаварыць на розных языках. Так само правильно. Вы все правильно сказали. Ну, еще один. Молится за нас. Молится за нас. Хорошо, да. Смотрите, вы все правильно сказали, да? Он нам помогает, он дает нам вот разные возможности и так далее, да? Мы Сашу попросим занести это туда. Неси. Сейчас я буду дальше. Смотрите. Другими словами, Дух Святой нам помогает в жизни, да? Ты стой, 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 стой. Ты будешь помогать. Дух Святой нам помогает в жизни, да? То есть Он дает разные дары. Смотрите, у каждого из нас есть какой-то талант. Какие у вас таланты есть? Ну, давайте делитесь. Рисовать. Рисовать. Петь. Петь. Что там еще? Танцевать. Рисовать. Рисовать. Кто там? Играть в компьютер. Плавать. Плавать. Что еще? Ну, давайте, давайте. Читать стихи. Читать стихи. Ничего себе. Быстро бегать. Быстро бегать, да? У каждого из нас что еще? Учить песню. О, песню какую? Про малину, ягода-малинка, да? Английский язык. Английский язык, полиглоты. Все. И, ну, все, последних два. Писать рассказы. Ого. Достижения. Отлично. Смотрите, да? У каждого из нас есть какие-то таланты, да? Вот эти таланты нам дает Бог, да? Когда нас сотворяет каждого, да? Он дает какой-то талант. И вот эти таланты, они маленькие, вот на таком где-то уровне развития. И каждый из нас должен эти таланты развивать. Да? То есть у каждого не один талант, у каждого много талантов. Только вот эти таланты нужно найти в себе, открыть и развивать. Да? Например, как кто-то сказал, рисовать умеет, кто-то там плавать. Это надо просто развивать. И в этом всем помогает нам вот это развивать все Дух Святой, да? Смотрите, но также есть такие таланты, как мудрость, розум, рада. Вот тут впереди написано, да? Побожность, умелость и так далее, да? Как думаете, для чего нам нужна мужность? Чтобы что? Защищать других. Чтобы защищать других, да? То есть, чтобы мы могли постоять за других людей, когда их обижают, да? И так далее со всеми, да? Смотрите, но для чего вот это? Саша, давай, иди сюда. Будешь у нас эксперименты проводить. Бери стакан. Не, давай так. Ты берешь воду и берешь вот эту штуку. У нас есть стакан. Вода — это кто? Это душа, это мы. Вот это вот Святой Дух. Там кое-что есть. Что может быть там? Витамины, таблетки, витамины, таблетки. Хорошо. Саша пока наливает воду нам. На, держи витамины. Можешь достать одну витаминку. Стоп, хватит. Только зубы не сломай. Целый квест. Достань одну витаминку. Бросай. Что витаминка делает? Растворяется, да? Представляем, что эта витаминка — это Дух Святой, да? Она, видите, шипит в нашей душе, если мы ее принимаем, да? Сейчас посмотрим. Она должна раствориться. Можешь это поставить или отдать министрантам. Подождем, пока она растворится, да? Смотрите, Дух Святой в нашей вот жизни то же самое действует. Если мы начинаем свои таланты, вот эти, которые у нас есть, развивать, да, начинаем там, я не знаю, больше тренироваться, там, больше рисовать, стараться учиться, да, чтобы достижения какие-то были. Дух Святой то же самое в нашей душе вот так бурлит. Мы еще говорим, что жизнь бурлит в нас, да. Вот то же самое и Дух Святой в нашей жизни. Но также это действует на наши добрые дела. Да, то есть, если мы совершаем добрые дела, то Дух Святой радуется и, вот, ну, грубо говоря, тоже бурлит вот так в нашей жизни, в нашей душе. И потом, ну, понятное дело, что он растворится, но вот эти пузырьки, они останутся, да, вот эти газы, скажем так. И вот это будет означать следующим, это будет означать вот эти наши добрые дела, да, которые всегда будут с нами. И что Дух Святой вот с нами всегда будет внутри и будет действовать, да, и будет помогать нам развивать вот эти таланты, если мы будем особенно просить у Бога, чтобы Он помогал нам развивать, и сами будем стараться, да. Вот, поэтому давайте будем стараться с вами развивать эти таланты, чтобы Дух Святой всегда у нас был, и чтобы этот Дух Святой нас подталкивал идти к чему? К каким делам? Хорошим, к добру, да? Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога. Стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які выслухоўвае малітвы і спасылае ў наша сэрца Духа Святога Суцяшыцеля, узнясём пакорныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб, ажыўлены Духам Хрыста, ён умеў у кожную хвіліну распазнаваць і выконваць волю Богу Айца. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзdychaем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзdychaем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за пастараў Касцёла, каб яны выконвалі сваю місію ў лучнасці са сваім Панам і настаўнікам. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзdychaем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане. Каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слова было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, аб усіх неабходных ласках, дарах Духа Святога, моцнай веры для Людмілы Круглай, якая дзякуе сёння за пражытыя 40 гадоў жыцця, вось маці нашага міністранта, кандыдата ў міністранты Сашы, які сёння асіставаў пры казанні, і таксама для Багдана Кеўра, які дзякуе, вось наш кандыдат, дзякуе за пражытыя 10 год жыцця, і таксама для ўсіх іх блізкіх. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за Гольман Ігара, якога ўспамінаем у трэцюю гадавіну пасля смерці, і за ўсіх памерлых сям'і Гольман, таксама за нашых блізкіх памерлых, каб добры Бог адарыў іх вечным жыццём у небе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзбягае, пачуй нас, просім Цябе. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашы малітвы, якія да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямле і былі годнымі сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста Пана нашага. Пане мой, Табе іду, Табе сэрца аддаю, Ты прымі малітву, не адмій. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме на праслаўленне імя Свайго, а таксама няхай для Слова Святога. Ойча Нябесны, няхай узнясуцца да Цябе нашы малітвы і ахвяры, каб ачышчаныя Тваёю ласкаю, мы сталі годнымі ўдзельнічаць у сакрамантах Тваёй вялікай любові, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё валадарства і Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы слова, і будзе. Пане наш Божа, глянь ласкава на народ Твой, які Ты аднавіў сакрамэнтамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрасення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля нараджэння. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Добрай Рады, аўторак Маці Божай Нястомнай Дапамогі, серада Безаганнага Зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, у чацверг а 18 гадзіне Маці Божай Ружанцовай, пятніца Маці Божай Міласэрнасці, у суботу Маці Божай Шкаплернай, у нядзелю благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 13 мая у сераду распачынаюцца фацімскія набажэнствы, пачатак набажэнства ў 18:00, святы ружанец з інтэнцыямі, святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. У чацверг 14 мая урачыстасць абавязковая. У небаўшэсця Пана святыя імшы ў гэты дзень будуць адпраўленыя у 9:11, у 13:00. Пасля святой імшы будзе маёвае набажэнства і таксама у 18:30. А гадзіне 16 святой імшы не будзе. 15 мая распачнем навену перад урачыстасцю Духа Святога. З паслання Духа Святога. 16 мая ўспамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. У наступную нядзелю, 17 мая, ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаныя на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Месяц мая асаблівым чынам прысвечаны малітве да Маці Божай, заахвочваем да ўдзелу у маёвых набажэнствах, якія адбываюцца праз увесь месяц мая. Штодня ў касцёле ў 8:30 з раніцы, пасля супольнага ружанца і ўвечары о 18 гадзіне. У нядзелю набажэнства пасля імшы о гадзіне 13. Калі хто не можа прысутнічаць на маёвым набажэнстве ў касцёле, заахвочваем адпраўляць набажэнства пры прыдарожных крыжах і дамах у сваіх сем'ях. Дзякуем усім, хто малітвай і ахвярамі падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці і касцёла. Даручаем усіх вас Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. І цяпер на тыдзень працы і абавязкаў з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Amen. Няхай прыйдзе Тваё Валадарства, Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівы Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыстоса, зараз і заўжды, на векі вякоў. Амэн. Во имя Отца и Сына и Духа.